Мяне зовут Наста. Мне 23 гады. У 14 гадоў я далучылася да Моладзевага фронту. Гэта моладзевая палітычная арганізацыя, мэта якой незалежная і дэмакратычная Беларусь. Там жа я пазнаёмілася з Дмітром Дашкевічам, лідарам арганізацыі. І неўзабаве ўзнікла каханне, але загартавацца яму прыйшлося ў турме. За дзень да прэзідэнцкіх выбараў 2010 года Змітара арыштавалі. І паводле сфальсікаваных абвінавачанняў кінулі яго ў турму амаль на 3 гады. За ўдзел у мірных акцыях пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў арыштавалі і мяне. У СІЗА КДБ я прабыла недзе 2 месяцы і пасля яшчэ год на ўмоўным зняволенні. Але праз турэмную муры нам прыйшлося змагацца і за вызваленне, і за наша каханне, і за нашу будучыню. Кацёначак мой, моцна сумую і яшчэ мацней абдымаю. Так хочацца вырвацца і быць з табою. Што яшчэ трэба для шчасця? Нічога, толькі твае вочкі чароўныя і вусны побач. Каб я ў любую секунду мог любавацца табою і цябе цалаваць. А пакуль толькі летуцень. Мілы мой, сонейка моя любая, мой самы лепшы жаніх у свеце. І нам трэба трошку перачакаць гэты цёмны час, каб годна і дасканала сустрэць світанак нашага новага жыцця. І яно будзе такое цудоўнае, што дзеля гэтага можна трошку патрываць. Але ж не сумуй і ні ў чым не сумнявайся, бо я твая. Всё маё жыццё, уся мая дзейнасць апошніх гадоў былі прысвечаны толькі жаданню быць побач з табою. Маё сэрца прагне цябе, мы ўсё пройдзем. Ну да, который по 30 таблеток, да. Можно феналгон 1 тюбик? Новопассив в таблетках у вас есть? Да. Дякую. Добрый день, подскажите, пожалуйста, мне потребен радиоприймач, такий самый звичайный. Радиоприемник, Вадим, подойди по радиоприемнику. Который, видите, который просто в розетку вставляет, и он... Да. Есть 59-3. Вот. А сейчас не послушаем. К сожалению, у них в трансляции обед. Добрый день, можно вас попросить? Да. Вот, ведерко нам. 120 способ. Дякую. Дякую.
згодна, здається, артикул 73, частка 4. Якби всім осуджені не мають права на там, користатися грошовими сродками, мати бандеролі і менавіта речової передачі. При тим там написано про те, що може мати чоловік менавіта на строгому режимі в турмі. Передача, входящая в общую передачу. Ні, там так не написано. Сонейка маё, расстроіў ты мяне вельмі сваімі развагамі пра галадоўку. Я яшчэ разумею, калі гэта нейкая крайняя мера, каб сябе абараніць ці дамагчыся нечага лакальнага ў турме. Я вельмі цябе прашу перастаць там думаць пра іншых і пра глобальнае. Я тут раблю ўсё, каб гэтыя інструменты табе проста не спатрэбіліся. Спыніце, калі ласачка, з палітычнымі патрабаваннямі. Мы тут на прэсавых канферэнцыях і ў СМІ цвярдзілі толькі тое, што цябе ў турме забіваюць, а войскі НАТО так і не прыйшлі. І ніводнае дыпламатычнае прадстаўніцтва проста не мае права трапіць унутр калоніі. Я прашу цябе, Дзіма, не ідзі на такія крокі. Ты мне і нам, усім патрэбны жывы і здаровы. Разумею, што яны там над табою здзекуюцца, але ж зробіш сябе толькі горш. Каб змагацца, трэба выйсці на волю. Не АЭС у Беларуси! Не АЭС у Беларуси! Не АЭС у Беларуси! Так, а что мы так все раскинуто тусуемся? А что это без этой, без повязки? Привет, добрались. Подожди. Ладно. Рада тебя бачить. Чему без повязки? Если мой папа увидит, он будет мне годовать. Уладу! Народу! Молоди свободу! Уладу! Народу! Молоди свободу! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Настюленька, любая моя единая, скажи мне, калі сканчваецца твой умоўны год, і ці няма там у цябе ніякіх рухаў, бо я вельмі непакоюся. Абстаноўка дзікая зараз і могуць садзіць направа-налева і пачкамі. А мы, як сведчыць жыццё, заўсёды ідзем першымі ў расстрэльных спісах. Будь вельмі асцярожная і ціхенька паводзь сябе, бо я, у выпадку чаго, не перажыву. Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Вы не отставайте, потому что дырка просто великая отрымоўваецца. Маленькая моя пчолачка, которая за ўсіх і паўсюль бегае і працуе. Кінь усю мітусню гэтую і займіся вучобою. Прашу цябе вельмі-вельмі. Беражы сябе, любачка моя любая. Родненький мой, сёння ў мяне быў хрост, другі дзень нараджэння. Спадзяюся, што адбылося ўсё так, як ты і хацеў. Я стала бліжэй да Господа і бліжэй да цябе. Я спяшаюся да свайго любімага за бясконца шчаслівым жыццём. Не сумуй, мой любы, а пішы лісты майму бацьку. У яго стан палепшаецца, але пакуль трэба быць у шпіталі. З тваім татам я таксама размаўляю штодня, а на выходных зноў паеду да яго. Мы трымаемся, і толькі за цябе цяпер баліць нашае сэрца. Піши мне паболей. Моцна кахаю і цалую свайго роднага чалавечка. Твоя цяпер назаўсёды. Як ты без мяне там, як я без цябе тут, пачуццём чалавека цягне сэрцу родны кут, як быццам жартую, а ў сабе на сне крышу, я цябе ўратую, толькі як не ведаю. Любая моя девочка,
Я теперь вельми ясно разумею, что не могу без тебе жить. Моя самая великая мара – быть с тобой разом, статься с тобой одним телом, нараджаць с тобой шмат-шмат деточек. Я вельми удзячны тебе, любость моя чароўная, за тое, что ты дачакалася мяне праз усе гэтыя гады, праз усе выпрабаванні, крыўды і несправедливости. И вер мне, что я зраблю тебе самую счастливую жанчыну ў свеце. Калі ласка, будь мою жонкой, чароўная моя дзяўчыначка, як мага хутчэй. Родненькая моя, не могу поверить, что адбылося некалькі хвілінак таму. Я просто ў нейкім анеменні пасля тых 10 хвілінаў, да якіх мы столькі год ішлі. Так мне шмат хацелася табе сказаць, а пераняло дыханне, унутры ўсё закалацілася. Які ж гэта цуд адбыўся? Цуд на каляды. Всё ж, чарнушачка чароўная моя, ладна выходзіць. Замест майго вызвалення маем наш роспіс. Мой каханы, адзіны і любы чалавечак. Як жа баліць маё сэрца ад думкі, як ты цяпер там адзін спраўляешся. Як жа балюча было на пахаванні твоей матулі назіраць за кожнай сціскаючайся часцінкай твайго тварыку. Ніколі не думаў, што змагу пабачыць цябе такім коштам, у кайданках. Назірала за ўсім, як за страшным фільмам. І толькі боль, што быў ва ўсім табе, пераварочваў усё ўнутры мяне. Але ты не думай, што ты адзін. Я штохвіліны з табой, ты чуеш? Нема той хвіліны, калі б я не думала пра цябе, калі б сэрца не кахала цябе. А твой бацька цяпер частка і маёй сям'і, і я зраблю ўсё, каб ён адчуваў тое ж. Я абяцаю табе, соненька. Привітання. Привітання. Вітаю. Про мое прошение о помиловании на имя цара Лукашенки. Настенька, не забивай свою черненькую звонку и светленькую внутри головоньку. Будем сидеть до звонка. Тому давай спынем гэтую тему. Санніка ў ягонай ситуации с пагрозами жыцця і яму і сям'і меў права на такую паперку. Я не маю. Таму трэба набрацца цярпення і сілы духу ў Господзе нашым Ісусе Христе. Пакуль хаця б трошку сілаў ёсць, я буду трымацца. І няхай робяць са мною што заўгодна. Раскруткі дык раскруткі. Ты за глупасцяў гэтых не хвалюйся. Дзяды за саветамі і па 25 сядзелі і выцягвалі. Дык а мы што, смаркачы ўжо такі. Ну, а лёгкага жыцця ніхто ніколі і нікому не абяцаў. Ператрываем. Мы ад пачатку ведалі, на што ішлі. Хаця такі фармат маральнага здзеку я не ўлічваў і сам. Але будзем трываць, бо не люблю я Сонейка. Вельмі не люблю, калі шанцуе ворагам. Беларусь гэта жанчына не толькі таму, што назва краіны жаночага роду, але таксама таму, што беларусак больш, чым і беларусаў, і жывуць яны значна даўжэй. А яшчэ таму, што вельмі часта на плячах беларускіх жанчын знаходзяцца самыя важныя справы ў краіне. Сёння мы запрасілі ў студыю адну з такіх адважных беларусак,
Насту Дашкевич, жонку палітвязня Змітра Дашкевич. Вітаю, запрашаю вас. Ви контактуєте так само з іншими жонкамі палітвязняў, са сваякамі. Яны таксама так адважны. Бо я ад сябе скажу, што мне здаецца, што вы вельмі мужна і адважна вытрымліваеце ўсе гэтыя выпрабаванні. Як яны гэта ўсё ўспрымаюць? Ну, мне здаецца, што мы сталі такой нейкай еднай сям'ёй. Яны сапраўды вельмі годныя жанчыны, кожная з іх, ніхто з іх не менш, не больш адважнай. Гэта людзі, которые, ну, сапраўды вельмі годна трымаюцца, і іхнія мужчыны таксама, которые дапамагаюць адзін аднаму, каб это был такая гармонія, нейкая гармонія моцы, супакою і разумення, што добро пераможа. Дзякуй вялікі вам, Наста. Всего самага найлепшага ў гэты дзень, кахання і таксама свабоды у ўсіх гэтых сэнсах. Дзякуй вялікі вам. Каб ты толькі ведала, дзетачка моя, што тут творыцца. Суткі не разгібаўся твой янот за поштай, а тут ізноў 60. Хто толькі не піша: Сікорскі, мэр Вроцлава, амбасадары, кангрэсмены, сябры, зусім невядомыя мне людзі з усёй Беларусі. І я зноў у атаку, адпісваць. А заўтра зноў пачак прыйдзе. Але пісаць трэба. Яны памятаюць мяне, і я ім так удзячны. Co spowodowało? Czy co było powodem tego, że w pewnym momencie uznałaś, że musisz, że powinnaś, że chcesz zostać żoną tego dzielnego człowieka? Ну, насамрэч так здарылася, што у нас не атрымалася ажаніцца раней, пакольку у Змітра скралі пашпарт, калі ён яшчэ знаходзіўся у СІЗА пад следствам, калі яго толькі затрымалі і завялі крымінальную справу. І таму гэта было такое змаганне не толькі за вызваленне Змітра, але і таксама за магчымасць ажаніцца з ім у турме, каб нейкім чынам пабачыць яго і падтрымаць яго, таму што як не блізкі сваяк, я не мела права ніводнага разу пабачыць яго. Безумоўна, на шчасце, што гэта здарылася, але, на жаль, гэта адбылося толькі праз 2 гады. Як бы дагэтуль мы шмат разважалі, ўжо і, можа, планавалі, што наша жаніцьба адбудзецца ўжо па вызваленню Змітра, але пакольку яму дадалі яшчэ 1 год зняволення, што для нас было нечаканасцю, шокам, я зразумела, што гэтая сітуацыя можа зацягнуцца і што ў нашай рэчаіснасці абсалютна непрадказальна, калі будзе той дзень, калі яны выйдуць на свабоду. 2 гады змагання за гэты пашпарт, за гэты дакумент, за гэтай паперай, каб усяго першапачаткова на 7 хвілін пабачыць і дакрануцца да чалавека, который 2 гады ты не бачыў. Яшчэ не ўсіх палітвязняў выпусцілі з тых выбараў, а ўжо апазіцыя будуе планы на свой удзел у наступных выбарах. Ці ты дакладна перакананы, што іх варта ўдзельнічаць? Бо тут на волі шмат дэбатаў на гэты конт. Мо ўсё ж не варта ў іх браць удзел, пакуль не выпусцяць усіх палітвязняў, асабліва былых кандыдатаў на прэзідэнцтва. Здорово, Дашкевичуха. Давно не бачились. Ну як там, перше апошнє споткання?
Жесть? Не розповідай. Споткання – це нормально. Проблема в тому, що один отримовується на год. Мені так полічити, в принципі, вже сталося зовсім трохи. До жнивня? До жнивня місяця. Ну, йому кажуть, що многі начальники розмовляють і кажуть, що ти ж розумієш, хлопець. Там, справа одного дня, і у тебе срок більше на год. А що питався? Що йому цікаво? Як сесія? Як відзнаки? Де мої десятки? Дима. Він такий стомний, мене це не передати. Але не може. Каб людзі ведалі, каля якого месца яны кожны дзень ходзяць. То бок, калі турма знаходзіцца на галоўнай плошчы горада, яны маюць ведаць, што тут сидзіць палітычны актывіст. І калі Лука туды садзіць палітычных актывістаў, то выходзіць, адтуль маюць будучыя прэм'ер-міністры, будучыя кіраўнікі партыяў, фракцыяў парламента і гэтак далей. Махно пажыццёвае давалі зняволенне, Бандеру пажыццёвае зняволенне давалі. Нормально, людзі выходзілі, рабілі яшчэ галоўныя справы ў сваёй жыцці пасля этого. Не, все это зайдзе. Та і фотоздимок же гэта 2000 по-хорошему та 5-го года. Молодые еще. Не, якби. У меня самое, что меня якби так прикалывало, это зубы, потому что коли почали вываливаться на зоне, и скура, потому что скура почала страшенно псоваться. Ну, я нават не ведаю, как это, она так пленочкой такой покрывается, коли нема витаминов, нема ничего. Вот. Але коли человек выходит, все это выправляется. Вот, вельми хутко. Тому все, не парься. Все, давай. Ну, давай, тоді до зустрічі. Тримайся. Давай. Добрый день. Есть у вас свобода? Да. Добрый день. Коли ласка, подтримайте белорусских политвязней своим подписом. Нет, спасибо. Трубку ваш час однать. Мы подписываем поштовки политвязням белорусским. То есть, как понять, что это такое? Молодой человек, объясните проще мне. Это те, кто сидит в тюрьме. Да, политическим заключенным. Не могли бы вы подписать пару теплых слов? Ой, я очень опаздываю. Да, ну да. Дякую. Извините, я опаздываю. Дякую. Добрый день. Есть у вас свободная хвилинка? Есть. Коли ласка, мы подписываем поштовки белорусским политвязням, то есть оппонентам Лукашенко, які зараз потрапили за крати. О, вельми добре. Дякую вам за вашу солидарность. И вам дякую. Дякую. Знаешь что, моих репрессировали дедушку и бабушку, так что я ни к чему не подписываюсь. Есть такое 5 постулатов на сегодняшний день. Первый – не думай. Второй – если думаешь, не говори. Третий – если думаешь, говоришь, не пиши. Четвертый – если думаешь, говоришь и пишешь, не подписывайся. А пятый – если думаешь, говоришь, пишешь и подписываешься, тогда не удивляйся. Як ти без мяне, там як я без цябе, тут пачуццём чалавека цягнеш сэрца ў родны кут. Як быццам жартую, а ў сабе мацней крычу: я цябе ўратую, толькі як не ведаю. Мой малады і прыгожы муж. Вось і сканчаецца наша сумная дарожка. Яшчэ некалькі крокаў, і нас чакае новае жыццё. Не верыцца. Але я змогу абняць цябе праз колькі там гадзінаў і забраць цябе дамоў. Спяшаюся. Чакай. Вокзал. Туди? Що треба робити? Що треба робити?
Там і все. Як що треба робити, якщо посидіти? Кіно можемо. Випиваєш, не обіймаєш. Так, ну что? Юрчик, ты за нами едешь? За меня А? За нашим Для кинематографа? Да. Добре. Давай, люди сказали, треба целоваться. Просто треба здумати. Давайте, покажем. Нагляд у нас, потому что тюрьма и воши будут сегодня. Так сказали. Я, Змитер, беру тебе, коханая Насточка, за жонку. Обещаю быть тебе верным у счастья и несчастья, у здоровья и хворобе. Обещаю любить тебе и шановать во все дни життя моего. Мой коханый Змитер, беру тебя за мужа и обещаю тебе быть верной у счастья и несчастья, у здоровья и хворобе. Обещаю любить и шановать тебя на протягу всього життя моєго. Амен. Сябри, брати і сестри, дякую вам великі за те, що ви разом з нами. Алло? Привітання. А з якого ви видання, скажіть, будь ласка? Так, все Дмитра затримали 6 числа. Ну, зараз у Молодого фронту проходить кампанія антикомуністична. Заключилася она тем, что Молодого фронту собирали подписи за переименование вулиці Ленина. Тому що лічу, що ну, якби гэта непрымальна, как у Беларусі былі вуліцы, плошчы, помнікі тых людзей, которых у сусвеце лічаць катамі і забойцамі, а ў Беларусі они чамусьці нейкія героі. Ну, так, мы чакаем папаўнення ў сям'і, чакаем дзіця. Ну, як, безумоўна, гэта нейкім чынам уплывае на дальнейшую дзейнасць. Да і Зміцер таксама, ён цудоўна разумее, якби што чакае нас і што чакае цяпер. Я ўпэўнена, што калі б ён ведаў, што за подпісы ён быў бы затрыманы, ён бы якби не рызыкаваў так. Ну, это ж глупства, калі за подпісы садзяць у турму. Такое прадказаць слаба магчыма. Ну, добра, дзякуй вялікі. Тады ўсяго найлепшага. Як ты без мяне, там як я без цябе, тут пачуццём чалавека цягнеш сэрца ў родны кут. Як быццам жартую, а ў сабе мацней крычу: я цябе ўратую, толькі як не ведаю.